Восьмы тур Беларусьбанк вышэйшай лігі прынес не толькі таблічную рэвалюцыю з вяртаннем БАТЭ на вяршыню, але і россып прыгожых галоў. АБФ ФТБ фарміруе свой чарт самых пекных удараў уікенда. На пятай пазіцыі слуцкі жэўжык Мухаммед Бала, які шпарчэй за ўсіх адгукнуўся на перадачу ў штрафную плошчу рцара БДУ. Чацвёрты радок за Аляксеем Янушкевічам з Іслачы, які быццам той більярдзіст загнаў мяч у сетку Белшыны. Трэцяе месца аддамо Жану Марэлю По. Дэбютнаму голу ў шыхтах Смалявічаў ён адсалютаваў гарматным стрэлам. Віцэ-чэмпіёнам тыдня становіцца малдаванін Георгій Андронік, які гучна бахнуў па браме Нёмана, быццам адкаркаваў пляшку шампанскага Крыкава. Нарэшце пераможцы уікенда армянскі Месі першынства Беларусі. Егам Кадзімян і яго прыўкрасны стрэл, што цягне на статус шэдэўральнага.